У гэтым доме ўжо шмат гадоў ніхто не жыве. Хутка яго адправіць пад знос, але гэта вымушаная мера. Часцей за ўсё у такія будынкі імкнуцца ўдыхнуць новае жыццё. А вось старым пабудовам вёскі Пагубяцічы пашчасціла больш. Невялічкі стары дом рукамі яго добрага гаспадара ператварыўся ў сапраўдную дачу. Дом аздобілі і нават зрабілі прыбудову. Праз некалькі дамоў яшчэ адзін, навороджаны. Мы работали не только с пустующими домами, а с домами, которые сезонного проживания, и отправляли людям, которые собственниками являются этих домов, предписания, и они опять-таки приезжали, писали нам уведомления о том, что будут использовать эти дома по назначению и ухаживать за ними, и проживать в них не менее месяца в году. За счет этого мы немножко активизировали этих собственников. Калісьці буйны пасёлак паступова ператвараецца ў дачны. Афіцыйна зарэгістраваны тут толькі 11 чалавек. Сярод іх і Вольга Качынская. Дзеці клічуць жанчыну ў горад, але яна адмаўляецца. Тут нарадзілася, выйшла замуж і жыве ўвесь час. Глянеш в одну сторону і в другу, то просто красота такая, як винкове було. А потім вже з часом люди вже умирали, відходили, і хати розвалили. Густо хати були в нас тут така. Зараз вёска таксама пачынае адраджацца, кажа пенсіянерка. І гэта Вольгу Масеевну радуе. Але, слава Богу, що вже хоч купляють люди. І вже живемо веселій трохи. От як було тепло, то як сижу на лавоці, то як їдуть і остановляться, і поздороваються. Сярод карэнных жыхароў і Марыя Панько. Больш за паўстагоддзя жыцця яе звязана з гэтымі мясцінамі. Стареї повмирали, а молодіж ніхто не хоче оставатися в селі. А тепер вже їм, я не знаю, може не захотілося в городі бути, щоб хочуть вже в село. Часцей за ўсё са старэлым і пустуючым дамам шукаюць новых гаспадароў. Знаходзяцца яны не заўсёды. Вось гэты дом пад нумарам 13 хутка знясуць. Гаспадыня дома даўно памерла. Зараз тут гаспадараць караеды і мышы. Участкі, якія застаюцца пасля працэдуры зносу, могуць увайсці ў склад сельскагаспадарчых земляў. Вось на гэтым былым падворку сёлета сабралі ўраджай кукурузы. Лёс пустуючых і састарэлых будынкаў вырашае суд. Але і тут не ўсё проста. Существующая на сегодняшний день процедура предусматривает рыночную оценку этих домов и реализацию их по рыночной стоимости. При этом возможность понижения цены не предоставляется, не предусматривается. А рыночная оценка зачастую не учитывает особенности самого жилого дома, то состояние, в котором он находится, и зачастую в несколько раз завышено по отношению к его реальной стоимости. Не менш пытанняў і ў дачыненні да вымарачнай маёмасці. Выпадкаў, калі ў гаспадары памерлі, а ў правы наследавання ніхто не ўступіў. Пытанні аб дамах, якія нікому не патрэбны, часцей за ўсё ўзнікаюць не толькі ў аддаленых вёсках. Што рабіць з пустуючымі дамамі ў вялікіх гарадах? Мяркуецца стварыць онлайн-реестр такіх будынкаў. Те изменения, которые предполагаются в указ номер 100, они выработаны на основании опыта реализации указа в предыдущие годы, позволят более эффективно заниматься проблемой пустующих и ветхих жилых домов. Знесці нельга пакінуць. Пытанне, што павісла над 8 тысячамі дамоў у Брэскай вобласці, хутка знойдзе адказ. Еўгенія Мароз, Роман Філюсіч, для радыёкампанія «Брэст».